стварылі петыцыю у знак пратэсту супраць крэдыту ў 3,5 мільярды даляраў для Лукашэнкі. Па-першае, нельга даваць грошы чалавеку, які так цынічна парушае базавыя чалавечыя правы. Па-другое, з пункту гледжання МВФ гэта не робіць ніякога эканамічнага сэнсу. І па-трэцяе, з геапалітычнага пункту гледжання гэта папросту небяспечна зараз даваць 3,5 мільярды найбліжшаму саюзніку Пуціна. Yeah, that's me, yeah. Мы мелі такую вельмі насычаную размову з містером Фрэнксам, і яна была не пад запіс, але я магу сказаць, што я вельмі аптымістычна настроены пасля гэтай размовы.